Данута Бічэль-Загнетава, «Роднае слова». Пад казачным дубам, над Нёманам сінім, хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рэхам той шэпт адгукаўся між гаю: Кахаю, кахаю. Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае, маё беларускае, роднае, кроўнае, такое раптоўнае, такое чароўнае, такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, як казка быліная, як песня жаданая. Дагэтуль зусім у жыцці неспазнаная, вясновае слова ад шчырага сэрца. Яно празвінела над хвалямі ў рэчцы. Вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю: Кахаю, кахаю. Шапталі яго сенажаць і дуброва, людзьмі перачутае, некаму нова. Адзінае дзіўнае светлае слова: Кахаю, кахаю. Кахаю, люблю беларускаму краю, бясконцае слова люблю паўтараю, калоссем жытнёвым і шчырым размовам, у грукаце ўздыме вялікім будовам, палеткам калгасным, зялёнай дуброве, кажу гэта слова на матчынай мове.